Скандал і трагедыя на горадня Азоце. Чыноўнікі бачаць фалічныя сімвалы ў сталіцы. Пнеўматычная вінтоўка як аргумент у сварцы. Балота-ельню абяцаюць уладкаваць для турыстаў. І колькі цяпер каштуе самая танная кватэра ў Менску. Вітаю, сябры, Владзіслаў Корсак у студыі. Лайк, падпіска, калі бяспечна. Пачынаем праграму «Белсат онлайн». У Менску на скрыжаванні вуліц Пташука і Прушынскіх пад колы аўто трапіла жанчына. 58-гадовы кіроўца «Вольва» выязджаў з прылеглай тэрыторыі і не прапусціў пешахода. Жанчына пераходзіла дарогу на зялёнае святло і была ўжо на сярэдзіне. Яна заўважыла машыну і паспрабавала паскорыцца, аднак, на жаль, наезду пазбегнуць не ўдалося. Пацярпелую даставілі ў лякарню. На вуліцы ж Шчорса таксісту на джылі стрэліла развярнуцца з крайняй правай паласы. Пры гэтым ён не саступіў дарогу спадарожнаму аўтамабілю «Лада». У выніку аварыя. 35-гадовую кіроўцу «Лады» даставілі ў медустанову. Чыноўнікі пабачылі адсылку да фалічных сімвалаў у рэкламе шакаладных палачак на Менскім вакзале. Паводле марк тэкст «Моцныя палачкі 12,5 сантыметраў» – гэта норма, побач з лінейкаю выклікае ў спажыўцоў простую асацыяцыю з сексуальным значэннем, што парушае агульнапрынятыя нормы маралі. Нагадаю, спрэчка вакол гэтай рэкламы палачак, банер, з якімі павесілі на чыгуначным вакзале ў Менску, разгарэлася напярэдадні ў садсетцы «Трэц». Пад гарачую руку чыноўнікаў трапілі і так званыя музеі ежы. Прэтэнзіі ўзніклі да кампаніі «Дивіан і Ко», якая абвяшчала: упершыню ў Беларусі на сталай аснове музей піцы, адукацыйна-забаўляльны праект. Акрамя музею піцы, неадпаведнай нормам прызналі рэкламу музей шакаладу гораду Менску, бо інфармацыя змяшчае недакладныя звесткі пра дзейнасць кампаніі і ўводзіць у зман, выкарыстоўваючы слова «музей», а кампанія не ўключаная ў рэестр музеяў. Паводле базу парталу «Онлайнер», самая танная кватэра ў Менску на пачатак траўня каштуе $65 000 США ў эквіваленце. Так бы мовіць, бюджэтны варыянт месціцца на вуліцы Ратмістрава ў 9-павярховіку 1977 года. Плошча ўсяго крыху большая за 34 квадраты. Унутры так званы моцны еўрарамонт, новыя шклопакеты, паркет, плітка, зашклёная лоджыя. З мэблі засталася кухня і шафа ў калідоры. У асноўны пакой ужо трэба завозіць сваю мэблю. Яшчэ месяц таму самай даступнай была аднапакаёўка ў Шабанах за $58,500, што, праўда, з даволі, як кажуць, стомленым рамонтам. Жытло ў Беларусі імкліва даражэе на фоне масавага попыту расейцаў. Найперш яны шукаюць сабе квадратныя метры ў Менску. Давялі чалавека. Паводле рабочага руху на прадпрыемстве горадня Азот звёў рахункі з жыццём намеснік начальніка цэху аднаўлення едкага натру Андрэй С. Яго цела знайшлі непадалёк ад заводу. У мужчыны засталіся двое непаўналетніх дзяцей. Як сцвярджаюць неафіцыйныя крыніцы, перад трагедыяй на прадпрыемстве адбылася нарада кіраўніцтва ў сувязі з аварыйнай сітуацыяй абвальваннем футроўкі ў печах спальвання адкідаў. Мяркуецца, што падчас рамонту закупілі няякасную расейскую цэглу, што і магло стаць прычынай разбурэння. На нарадзе ж, як прынята, шукалі крайняга. Загінуламу ж, маўляў, раней вусна даручылі павысіць тэмпературу гарэння ў печах для адпаведнасці экалагічным нормам. Што ён і зрабіў, і менавіта тады расейская цэгла разбурылася. Пасля інцыдэнту кіраўніцтва прадпрыемства быццам бы павесіла шкоду ў больш чым $1 000 000 менавіта на Андрэя, са словамі, што той пажыццёва будзе выплочваць доўг або пойдзе ў турму. Паведамляецца, што пасля гэтай жа планёркі ў начальніка аддзялення здарыўся сардэчны прыступ, а начальніка цэху шпіталізавалі з нервовым зрывам. У Віцебскай вобласці пачалі рэканструкцыю ў заказніку Ельня, дзе самае вялікае балота Беларусі. Знакаміты драўляны насціл на экасцежцы ў заказніку абновяць, а яшчэ плануюць пабудаваць паркінг для аўтамабіляў, падвесці водаправод і электрычнасць, паставіць некалькі дадатковых альтанак, абнавіць гандлёвыя рады. Паводле дырэктара заказніку Віктара Раманоўскага, верхавое балота выпрацоўвае кіслароду прыкладна ў 20 разоў болей, чым аналагічны паводле плошчы сасновы лес. Маўляў, мясцовыя жыхары часам кажуць, можна мяшком чэрпаць паветра. Ландшафтны заказнік Ельня – самая папулярная экалагічная сцежка Беларусі. На яго тэрыторыі азёрна-балотны комплекс, якому больш за 13 000 гадоў. Расцягнуўся ён больш як на 20 000 гектараў. Ельня ўваходзіць у пяцёрку найбуйнейшых верхавых балотаў Еўропы.
У Віцебску студэнт каледжа, мабыць, вырашыў, што ён герой баевіка. Што праўда, дзякуй Богу, бюджэту хапіла толькі на пнеўматыку. 18-гадовы хлопец хадзіў па туалеце ў інтэрнаце з пісталетам Борнер ПМХ, пагражаў аднагодкам і пачаў страляць па нагах. Двое пацярпелі. У выніку суд над аматарам няўдалых жартаў правялі проста ў будынку міліцыі. Глядзець на ўсё гэта прывялі іншых студэнтаў. Абвінавачаны віну прызнаў і атрымаў 3 гады і 6 месяцаў так званай хатняй хіміі. Пасля суду прадстаўнік пракуратуры правёў з прысутнай моладдзю прафілактычную гутарку. І яшчэ адзін аматар пнеўматыкі, гэтым разам на Гомельшчыне. Падчас сямейнай сваркі на глебе рэўнасці муж цягаў жонку за валасы, а пасля двойчы стрэліў з пнеўматычнай вінтоўкі ёй у галаву. Жанчына выжыла. Мужчыну затрымалі і прад'явілі абвінавачванні за незаконнае захоўванне зброі і пагрозу забойствам. Вінтоўку адправілі на экспертызу, выявілася, што яе спецыяльна змадыфікавалі для большай убойнай сілы. Сітуацыя са свабодай прэсы ў свеце дасягнула найгоршага ўзроўню за ўсю гісторыю назіранняў. Пра гэта гаворыцца ў рэйтынгу World Press Freedom Index 2026, апублікаваным арганізацыяй «Рэпарцёры без межаў». Упершыню больш як у палове краінаў свету становішча сродкаў масавай інфармацыі ацэньваецца як складанае або вельмі складанае, а сярэдні глабальны паказнік выйшаў самы нізкі за апошнія 25 гадоў. Аўтары дакладу фіксуюць сістэмны зрух. Ціск на медыі ўсё часцей чыніцца не толькі праз адкрытыя рэпрэсіі, але і праз заканадаўства. Паказнік права ў 26-м годзе пагоршыўся наймацней. Сярод іншага, гэта звязана з ростам крымінальных справаў супраць журналістаў. Беларусь у рэйтынгу свабоды прэсы заняла 165-е месца са 180. Адразу параўнаем з суседзямі. Літва заняла 15-е месца, Латвія 17-е, Польша 27-е, Украіна на 55-м месцы, Расія на 172-м. У цэлым наша краіна шмат гадоў застаецца ў ніжняй частцы рэйтынгу. Яшчэ ў 2014 годзе яна займала 157-е месца, і з таго часу сітуацыя толькі пагаршалася. А пасля 2020 года Беларусь замацавалася сярод краінаў з самай цяжкой сітуацыяй для прэсы. У дакладзе асобна падкрэсліваецца, што ключавым інструментам ціску застаюцца крымінальныя артыкулы. Законы барацьбы з тэрарызмам і экстрэмізмам рэгулярна выкарыстоўваюць як падставу для крымінальнага пераследу журналістаў за іхную працу, адзначаюць аўтары рэйтынгу. Цяпер у зняволенні ў Беларусі застаюцца 22 працаўнікі медыяў. Падрабязнасці ў грунтоўным матэрыяле Ганны Калтыгінай на belсад.eu. Прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі абвясціў пра аднабаковае спыненне агню з 0 гадзін 6 траўня. Гэты крок стаў адказам на заявы расійскага боку аб перамір'і на 8 і 9 траўня. Зеленскі падкрэсліў, што афіцыйных зваротаў ад Масквы не паступала, аднак Украіна ставіць чалавечае жыццё вышэй за любыя гадавіны. Кіеў гатовы дзейнічаць люстрана, даючы Крамлю магчымасць паказаць рэальныя крокі да міру. Раней Мінабароны Расіі ультыматыўна ў аднабаковым парадку абвясціла так званае перамір'е на 8 і 9 траўня, пагражаючы ракетным ударам па цэнтры Кіева ў выпадку яго парушэння. У Маскве асцерагаюцца ракетна-дронавых атак Украіны падчас параду перамогі, які сёлета і так пройдзе ва ўрэзаным фармаце без вайсковай тэхнікі. Владзімір Зеленскі адзначыў, што гэта несправядліва забіваць украінцаў, а потым патрабаваць спыніць агонь на адзін дзень, каб правесці парад. У Менскім раёне ратавальнікі дапамаглі шчанюку, які трапіў у пастку. Здарэнне адбылося ў калодзішчах. Маленькі небарака захрас у трубе ліўнёвай каналізацыі. Працаўнікі МНС акуратна дасталі перапалоханага шчанюка і перадалі яго валанцёрам. Без каментара. Красивый. Ищет дом. Ищет дом. Боже мой, слушай. На гэтым развітваюся, сябры, стаўце лайк і падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Да пабачэння.